Привітання, мої дороженькі. Сьогодні такий терміновий у нас випуск, огляд, я не ведаю, як це називається, тому що зашкварна ситуація зараз відбувається у Білорусі. У нас затримані відомі блогери, у нас почалися репресії, але давайте потроху зараз про все розповіду. Учора, хто стежить за білоруськими новинами, пробачте. Я з вами не привіталась. Зараз повернемося до білоруських новин. Я винесла чат. Сябри, я сьогодні йду у рулетку, може підгальмовувати інтернет, тому що у мене працюють усі ресурси, тобто це і Viber, і Telegram, і чат. Ми стежимо за ситуацією, яка зараз відбувається. Тільки що я повернулася з стрима Мозгона. Ведаеце, Сергей Циганков у нас есть такі блогер, вельмі відомий у Білорусі, амаль 70 тисяч підписчиків, але коли ви ще не підписані, допомагайте, тому що вельмі треба, щоб ця інформація розповсюджувалася. Мозгон, бачите у інтернеті, у YouTube, він вельмі відомий блогер у Білорусі. Джек Сталер, вітаю, щирий сябр, постійно завсёди со мною побач, відчуваю вашу підтримку, щиро дякую. Степан, сегодня и хотела посмеяться, буду спробовать жартовать, не до жарту, але буду спробовать, обіцяю тому. Степан, рада бачити тебе. Артем Румянцев, бачиш, я, як і обіцяла, раніше вийшла у ефір, планувала у 10 годині, але змістилася трошки і повернулася від Піра Снайдерса і вирішила, що треба стартувати одразу після Кума. Тому вітаю, Артем, дуже рада бачити. Я Русін Русь Україна. Щиро дякую, що підтримуєте. Сьогодні обмірковували на стрімі у Олекси, у мого кума, і Україну, і Білорусь, збільшого Білорусі. Він сьогодні дав мені можливість висловити свої думки, і я йому щиро дякую за це. Кума, щиро дякую тобі, якщо ти будеш дивитися цей стрім. Сісон По, воїни світу. Так, сьогодні наші блогери – це наші воїни світу. І я нагадую, що кожен білорус, який себе поважає, веде цю пісню. І ми будемо співати її, коли буде треба. І цей кліп я не просто так запустила. Я хотіла б своїй уладі нагадати, що я є, у некоторих випадках змінюють. Юра Карпенко, вітанечка, щиро, вельми рада бачити вас. Зараз гляжу ваші розмови з умовно, я не можу це людьми назвати, це неякі ватні овощі, це жах просто. Те, що я у вас бачу, ви добре підпалюєте. Так само мені приємно, я заходила на стрім Олександра Беспалова, він так само про вас розповідав, і я ведаю, про яке відео він розмовляв. Тому, Юра Карпенко, моя щира повага і подяка до вас, те, що ви робите, це вельми добре і потрібно для нас. Так, я бачу свого зрадника, до речі, Василь Сокач. Я зараз зроблю спіч, і ви зрозумієте, кого треба відправити у пожиттєвий бан. Але на хвилиночку затримайте його у чаті, тому що я рахую, що коли до мене звертаються у паблік, я так само відповідаю у паблік, ні від кого не ховаюсь. І дякую, що не видалили повідомлення моє під останнім моїм відео, тому що там була некотора спречка. Ян Коко. Альбо кокошник нерозумний, як я тебе називаю. Я тебе відповідаю публічно, тому що я рахую, що мене звинувачувати у тим, що я сиджу під неким іншим стягом, як ти це кажеш. У мене нема інших стягів. Со мною побач мої два родних стяга, які я вельми поважаю, і я буду обороняти інтереси країн, під якими вони знаходяться. Це Україна і це Білорусь. Україна – це моя колискова, якщо казати українською. Це країна, у якої я народилась, і країна, яку я завсюди і все життя і підтримувала, і буду підтримувати, і підтримую зараз. І люди, які знаходяться в Україні, вони ведають, що я вельми ратую за їх інтереси. Тому що те, що відбувається в Україні, це вельми потрібно так само і для Білорусі. Тобто Україна зробила вельми добрі речі. Вона показала, як може
не як мы ў балоце сядзець, а развівацца. Таму моя родная краіна Украіна. Я ў ёй нарадзілася, таму гэты сцяг, звычайна ён прывезены з Украіны, ён знаходзіцца побач са мной. Але я з'яўляюся таксама грамадзянкай Беларусі. У меня пашпарт беларускі. І таму я, знаходзячись тут, атрымаўшы тут адукацыю, пражыўшы тут амаль усё жыццё, рахую сабе таксама беларускай, таму што карані мае таксама выйшлі з беларусаў. То бок мае бацькі былі беларусамі і украінцамі. І казаць мне, што я сяжу пад нейкім іншым сцягам, гэта як мінімум нелагічна з вашага боку, таму што у кожным стрыме я падкрэсліваю абавязкова, што я беларуска-украінскага паходжання. Василь Сокач, вы знаєте, як я вас люблю. Я вам дозволяю какошніка неразумнага назаўсёды адправіць у бан, таму што я рахую, што яму на маіх стрымах няма чого рабіць, таму што гэты зраднік сядзіць пад чужым сцягам. Шчыры дзякуй. Смачна пайшоў, добра пайшоў. Ён звінавачвае мяне ў тым, што я сяжу пад іншым сцягам. Як гэта зразумець? Чалавек, я так разумею, ніводнага майго стрыма не глядзеў, гэта, ведаеце, адкрыў падручнік, змест не прачытаў, але распавядае, што ў ім напісана. І больш за то, ён таскаецца па іншых суполках і там сварыць паміж сабой беларусаў. Я не ведаю, як ва украінскіх, таму што ён там моўчкі сядзіць звычайна, таму што ён ведае, што я яго забаню, таму што ён заходзіць на стрымы, дзе я знаходжусь. Але ён ходзіць па беларускіх старонках і нейкую хлусню там распавядае. Таму пажыццёвае да пабачэння. Так, Василь Сокач, шчыры дзякуй. Ви прям зняли з мене це зобов'язання видалити цю гидоту з мого стріма. Олександр Дед, стоп таракан, підтримую абсолютно. Заблокировано. Оленка Зоріна, сонечко моє, красунечка, я зараз розповіду, ми зараз з Альоною Зоріною, Олена Зоріна, бачите, ми зараз, коли яна зробить ось так вам, отримається український стяг. Тобто яна синя і ще ось така жовтенька ручка. Я зараз хожу по всіх суполках і я від себе ставлю перше сердечко і отримуються кольори українського стяга. Мені це подобається, вельми кльово. Грей Фалькон, вітанечка. Яка казкова мова? Джек Стейлер, так, щиро дякую. Я розмовляю з задоволенням на різних мовах, але у мене дві родні мови, це білоруська і українська. Звичайно, я на їх гутару і розповідаю вам останні новини. Ви бачите зараз побач зі мною 3 пригожих хлопці. Зараз я, амаль про кожного з їх вам розповіду. Що відбувалося і що відбувається. Так, новины, я сейчас стежу параллельно за новинами, пробачьте, тут у меня просто алярм. Я не памятаю, гэты зраднік мяне збіў з толку, я не памятаю, про што я распавядала, таму пачну, мабыць, так, я з вами здаровалася, я памятаю, усіх побачила, напэўна, усіх прывітала, каго не прывітала, так, з Юрой Карпенко останні раз была, Оленку Зоріну прывітала, Андрій Биченко, так, я вельмі спадзяюся, што вам не будзе складана сцежыць за маім чатам. Я зраблю нейкую такую рэч, якую зрабіла ў Facebook. Я вельмі спадзяюся, што гэта не забавязанне ні ў коім разе. Не трэба сцежыць за маімі стрымамі пастаянна. Гэта просьба вось ад такой гідоты, як мы толькі што пабачылі, абараняць гэтую суполку, таму што я не дазваляю ворагу сюды заходзіць. І таму шчыра дзякую маім ключыкам, якія сцежаць за тым, каб ніхто не прасочыўся сюды і не пісаў нейкую хлусню. Таму шчыра дзякую. Лена синя, Лена п'янство б'є, Оленка блакитна, вибачте мене. Ну, є ще синій колір, окей, блакитна, буде блакитна. Вона дівчинка, вона на мене не образиться. Так, що сьогодні у нас відбувалось? Що сьогодні, що вчора? Учора канал «Страна для жизни», насправді там їх некалькі, тому що пост робили вчора і гэта расійскія напісаныя каналы «Беспредел», «Беспредел 2», «Страна для жизни», «Беларусь 12 стоп». Па ўсіх гэтых каналах учора, амаль па ўсіх распаўсюджвалі інфармацыю, таму што затрымалі адзін з аўтамабіляў. Хто не ведае, вось у цэнтры у мяне на маёй авачкі сёння, не на авачкі, на шторке, знаходзіцца Сергей Ціхановскі. Гэта вельмі вядомы блогер у Беларусі.
І больш за тое, гэта вельмі актыўны блогер, то бок ён Беларусь паказвае з усіх бакоў, і ён высвечвае абсалютна праблемныя падзеі, якія існуюць. То бок ён паказвае, што так, у нас ёсць прыгожыя дарогі, яны добрыя, яны якасныя для некаторых, хто там ездзіць, але ёсць праблемы, якія існуюць, і яны вельмі сур'ёзныя, і яны вельмі на нас дрэнна сказваюцца. Прабачце. І Сергей адзін з тых, хто ўзяў на сябе гэту адпавядальнасць паказваць насамрэч, што адбываецца ў Беларусі. Ён паказвае будынкі, якія поўнасцю проста зруйнованы. Ён бярэ інтэрв'ю ў розных людзей, якія сутыкнуліся або з заканадаўствам нашым, або з дзяржаватворчасцю якой-небудзь. То бок ён высвечвае вось гэтыя праблемы не для таго, каб паказаць, што Беларусь такая дрэнная краіна. Не, зовсім не. Мы паказваем тое, пра што я маўчыць целек. Калі паглядзець беларускія навіны, разумееце, гэта проста колькі грошаў вам заплацілі за то, щоб вы так брахалі, проста адкрыта і адкровенна. Каму цікава, ёсць канал ОНТ беларускі, можете паглядзець і проста самі убедзіцца ў тым, што гэта проста жахлівая сітуацыя, калі столькі праблем, а нам распавядаюць, якія прыкрасы ў Беларусі, якія все тут вольныя і як мы ўсе цудоўна жывем. Вось гэтыя вольныя, яны зараз знаходзяцца, пакуль яшчэ не ў вязніцы, але яны заарыштованы зараз. Вось гэтыя хлопцы побач са мной, Сергей Ціхановскі заарыштован, і таксама я постоянно забываю фамілію, зараз нагадаю, павернуся ў навіны і абавязкова распавяду пра них. Мне гэты куко в галаве, какошнік неразумны, не магу, збіў мяне трохі. Вось, то бок пра што Сергей Ціхановскі. Учора была затрымана машына, і рахавалі, напэўна, што ён знаходзіцца іменна там, і іх трымалі вельмі доўгі час. Яны знаходзіліся ў Магілёве, і Сергей заклікаў магілёўчан прыехаць і падтрымаць і яго канал, і увогуле тую дзеяльнасць, якую ён вядзе. Прыехалі магілёўчане. Я не скажу па колькасці там людзей, но я паглядзела, што водгук быў не вельмі вялічкая колькасць, але тым не менш гэта больш за нішто. То бок і яны учора вельмі актыўна адстойвалі інтарэсы Сергея, яны вельмі доўга не пускалі да аўтамабіля, там стаялі міліцыянты, там стаялі ў штатскам людзі, што яны там рабілі невядома, то бок хто яны, што яны там робяць. Вельмі з вялікімі праблемамі даведацца ўвогуле, хто яны, то бок яны не адпавядалі, кім яны з'яўляюцца і што яны робяць. Таксама была невядома гісторыя, чаму іх затрымалі. І вельмі доўгі час трымалі гэтую машыну, ёсць відэа на розных каналах, можна прабегчыць па тых каналах, якія Сергей выкладае. У апісанні у мяне ёсць канал Сергея Ціхановскага «Страна для жизни» і ёсць канал Сергея Ціхановскага «Беларусь 12 стоп». І дадам сёння яшчэ канал «Мозгу ООН». Чаму? Таму што я глядзела аналітыку, вельмі багата людзей у мяне з іншых краін, і таму я разумею, што зараз гэтую інфармацыю трэба распаўсюджваць паўсюль, крычаць паўсюль, таму што ідуць актыўныя рэпрэсіі на блогераў, і гэта ўжо проста, разумееце, гэта затрымваюць звычайных грамадзян. Мы не пры ўладзе, мы звычайныя грамадзяне, у якіх у актыве выключна мова, слова і камера, больш нічога ў нас няма. Мы таксама збіраем данаты, і Сергей збіраў данаты, каб трошкі развіць канал. Ён і на мікрафон збіраў, і на камеру збіраў. То бок, гэта не прыйшоў чалавек праплочаны і пачаў распавядаць нейкія рэчы. Не, абсалютна з народу, як і ўсе. Просто, я так разумею, яму ўжо настолькі наматала гэтая ўся сітуацыя, што ён не вытрымаў. І як спраўжні чалавек, мужык, узяў у рукі мікрафон, камеру і пашоў здымаць тое, што яму набрыдла. Таму Сергей Ціхановскі, сёння я кажу, гэта нашы воіны свету, таму што яны робяць работу і вельмі небяспечную.
яны выходзяць на вуліцу, і вось, ну, адбываюцца такія падзеі, калі сёння, учора адбілі, дарэчы, ад ментоў аўтамабіль, у якім ён павінен быў знаходзіцца, але знаходзіўся іншы чалавек, і калі гэты іншы чалавек выходзіў, проста у відэа вельмі добра бачыць, як проста паехалі твары тых, хто хацеў затрымаць Сергея, але ў іх нічога не атрымалось, і проста яны былі ў шоке. Яны уступілі ў нейкую такую не вельмі пахучую субстанцыю, і з той жа субстанцыяй пайшлі, калі нічога не атрымалось. Але, дарэчы, сёння яны дагналі яго, і яго чакалі, я так разумею, на МКАД каля Магілёва, і ён быў затрыманы. Па розных суполках мы, ну, зараз ужо вядома, што вроде бы як ён знаходзіцца ў Гомелі, таму што затрыманне ў Магілёве, ну, яно ўвогуле незаконнае, таму што не было ніякіх умоў для таго, каб яго затрымваць, але ў яго вісяць 15 сотняў яшчэ не адсіжаных яшчэ з падзей снежня і студзеня, і, на жаль, зараз яго затрымалі, і хутчэй за ўсё яго зараз проста адправяць, таму што ў Беларусі адбываюцца падзеі, якія мы агучваем. Моўчкі сядзець не будзем, будзем распавядаць, што адбываецца. Я не планавала 8 числа ідці пакладаць кветкі, таму што я не датрымваюсь, ну, гэтай ідэалогіі, дзе ваявалі, і тым больш, што зараз небяспечная сітуацыя ў краіне, я на самаізаляцыі, я прытрымваю самаізаляцыі і заклікала вас датрымвацца самаізаляцыі. Але хутчэй за ўсё я таксама вазьму камеру ў рукі, і, ну, хутчэй за ўсё я буду там. 8 числа мы будзем асвяшчаць падзеі, якія адбываюцца на плошчы. Таму рыхтуемся, чакаем. Тут 2 дні засталося. Калі са мной нічога не адбудзецца, ну, я, конечно, не ўпэўнена, што са мной павінна нешта адбыцца, але кум мяне сёння так нагадаў мне, што мне трэба цяпер адбівацца ў розных суполках зранку, у дзень, у абед, пастаянна быць з вами. Буду старацца, каб вы мяне бачылі, што са мной нічога не здарылась. Насправді, ну, я не такі вялікі блогер у Беларусі, каб за мной сцежыць, таму я за сябе, ну, больш-менш спакойна. У мяне не такая аўдыторыя, як у Сергея Ціхановскага, і, ну, я не ўплываю на думкі людзей, я ні да чога не заклікаю. Таму я пакуль не цікава дзяржаве і ўладзе, я ўпэўнена, што са мной нічога не адбудзецца, таму, калі ласка, не хвалюйцеся за мяне. І сёння да мяне было пытанне адно ці я паеду ў іншую краіну, спажаўшыся. Я адпавядаю заўсёды, ну, так, як я адпавядаю, то бок, калі ў краіне парушваюцца правы чалавека, я буду ў гэтай краіне адстойваць правы людзей. І, ну, на сёння у мяне праблема ў Беларусі. Пакінуць яе я не магу, таму што калі я карысна тут, я павінна быць тут. Нікуды я цікаць, бегчы не буду, таму застаюся тут. Так. Артем, ты мудрый чи хто? Як не знаєш? Так, що за спречки? Стужка, Білорусь. О, щиро дякую. Національна європейська ідентичність. Гонор і... Так, це моєго сябра шиковного телеграм-канал, я так розумію. Сайт. Щиро дякую, Василь. Щиро дякую. Дорожня мапа Білоруса. Можете так само, я дякую щиро за посилання. Так, там наш спадар Шипковний розповідає про Білорусь, яка яна ёсць. Вельмі прыгожа робіць ось стужку Беларусі, я прыватна ведаю, я там не магу сказаць, што прымала ўдзел, але бачыла, як гэта ўсё адбываецца, таму вельмі раю далучыцца. Підтримую для боротьби з ворогами. Так, Ленка, щиро дякую, що нагадуєш про донат. Повинен працювати, не ведаю, ці там будуть проблеми існувати, ці ні. Але повинен працювати. Останній раз був донат, він чомусь не вийшов на екран. 50 гривень, я потім розповіду, хто донатив, тому що кожному донатор – це моя скарбничка, і вас треба озвучувати. Живе Білорусь, живе вічно. Ух, і знову в бій.
ти теж в небезпеці, можуть і заарештувати. Можуть заарештувати, але волков бояться в лес не ходить. То бок, я ведаю, у якой я країні живу. Я ведаю, що законодавство тут не працює. І, до речі, до мене, насправді, мені здається, коли хочеш зачепить за любую подію. То бок, у мене тут гаранти безпечності ні у яким випаді не дадуть. Ці вихожу я на площу, ці не вихожу я на площу. Гаранти безпеки вони однакові. Їх нема. Тому до мене приколупався чоловік, тому що у мене стяг родний побач со мною. Про що тут є ще казати? А ви кажете, гэты, коли захочуть доколупатися, яны доколупаються. Питання нема. Був чоловік, а справа знайдеться, ви ж ведаєте. Мазгон проросійський. Я кажу про чоловіка, який розповідає інформацію, яка кранається Білорусі. Його міркування, насправді, слухайте, ми розумні люди. Я гляділа сьогодні його з позиції, він обдзвонював, сьогодні шукав і Тихановського, тому що невідомо було, де він знаходиться. Петрушевський, пробачте. Правильно, неправильно. Петрухин, слухайте, гэта у меня кукошник у голове сидит. Ніяких аналогій, просто збив мене, Петрухин. Тобто, де вони знаходилися, де вони знаходяться, ніхто не ведає. І він сьогодні шукав. Тому його позиція, гэта його позиція приватна. У нас у Білорусі, нагадаю, умовна демократія, тому кожен висловлює свої думки. Коли ён закликае, я не упевнена, що ён закликає до ніяких рухів проросійських, але, коли так, значиться, будемо розмовляти з ім у іншій ситуації по-іншому. Ось і все. Сьогодні він, насправді, сьогодні весь стрим, він висів на телефонах, обдзвонював, шукав Сергія. І шукав інших блогерів, і кіровцю Сергія затримали так само. Тоже невідомо, так само не було відомо, де він знаходиться. Тому, сябри, тут питання зараз не яких дотримуєшся релігійних поглядів. Коли чоловік робить ось таку добру справу, нема питання, я за. В Білорусі мусора нахабні, в нас вони трошки мають страх, пам'ятають, хто вони є і на чиї гроші. А вельми добре зараз ви помітили, міліціянти існують на наші податки. То, що дербанить елітка, до їх, навіть крошки з стола не доходять. Вони живуть виключно на наші податки. І я завжди кажу, ми заказували музику за свої гроші. Тобто нас б'ють за те, що ми сплачували податки, за те, що ми сплачували їм зарплатню. Ці зради гэта супраць населення, я рахую, що так. Ось і все. Андрій Грішин, вітанечка. Іван Кулеш, вітаю, дякую, що забігли до мене на стрим. Данила Запорожський, вітанечка. Вітання. Ой, а що це у мене зник? Пірс Найдерс, Олекса, щиро дякую, кому, що ти сьогодні мені додав можливість розповісти, що відбувається в Білорусі. Нагадую, канал Пірс Найдерса, коли ви скучили за Хелен, хочете більше Хелен, заходимо до кома на стрим, глядім. Там я з'являюся регулярно, і зараз, мені здається, буду ще регулярні, тому що мені треба підмігувати більше. Тому я щиро дякую моєму куму за те, що він мені додає пляцовочку для обговорення вельми гарячих тем у Білорусі. Нагадую, кум Пірс Найдерс, де посилання на його канал у мене у описанні. Так, я знаю. Але не встигаю дивитись. Все добре, я ніколи сюди не тягну до мене, є час, щиро дякую, нема часу, нема питання, слухайте. Я ж так само не можу стежити за всіми нашими блогерами. Я Фархада на стрим раз в півгоди з'являюся, і потім, видите, такий вибух. О, Лена з'явилася нарешті. Тому все добре, все нормально. І я на мене не ображається, тому що я розумію, що я так само ж зайнятий чоловік. І кум мой зайнятий чоловік, тому я ніколи на його не ображаюсь, тому що він лепший кум. Так, я маю на увазі лепший кум, такий віртуальний у мене. Віртуальний. Я белорус. Вова, щиро вітаю, коли є можливість, напиши мені, коли ласка, я сьогодні пойду порулеться, і я б з задоволенням з тобою обміркувала ось ці події, які у нас відбуваються.
Ярослав лідер, усё ловлю Ярослава і ловлю і не можу його спіймати, тому що нема часу у мене, клієнт стримить, я альбо сплю, альбо зайнята працею. Ярослав, ми останнього разу не записали відос, тому я пропоную повернутися до формату 1-1 і порозмовляти про ті події, які відбуваються в наших країнах, тому що у нас вельми цікаво, і ви зможете дізнатися про білорусів більше, а я у тим ліку з свого каналу могу розповісти про Україну, тим більше, що ви цікавитеся музикою, а я люблю пригожу музику, і я б з задоволенням з вами обміркувала це все. Тому Ярослав лідер, ми сябруємо у Facebook, хто на мене підписаний, можете поглядіти. Ярослав проводить стріми у Facebook, тому пропоную долучитися до нашої суполки, патріотичної, добронастроєної. І я ще вам подарую пригожу музику, і будете з задоволенням. Останній раз я навіть уснула, він тестив свою музику, і я просто під тест відпочила, можна сказати. На вихідних буде. Окей. Ну, ми там домовимося, у Facebook спишемося, тому що останній раз ми зривалися, а тут я пропонувала Zoom, тому що він стабільніше працює, і ми зможемо спокійно, без цієї рулетки обміркувати події. І вам щиро дякую за те, що ви в мене є. Анатолій Сайгон, Таракан Дусту, Анатолій Іванович, ми з вами просто тут інформаційно живемо 2 дні, тому що вельми ми з вами пеклуємося за нашого Сергія Тихановського. На жаль, мені здається, що зараз йому таки повісять тих 15 сотнів, які йому залишилося відсидіти. Чекаємо новин від його. Він зараз не може вийти у ефір, тому що він, хоча за все заблокований, телефон заблокований, і у його доступу до його нема, тому чекаємо новин від його. Сьогодні мозгом так само обдзвонював і питав, де знаходиться Сергій, тому що не ведали, його затримали у Могилеві, але зараз по останній інформації він знаходиться у Гомелі. Зараз повернусь до новин і розповіду, що відбувається. До речі, на каналі не скажу, у якої суполки не лазили усякі тихари білоруські і не могли забанити і припинити діяльність, яку ми ведемо. Розповідають про те, що відбувалася акція протесту біля крами Міля у Мінську, але, на жаль, я не ведаю, коли якої конкретно, тому що, коли я довідалася, що біля мене, оттуль би був уже стрим, але казали, що вельми жорстке затримання людей, навіть тих, хто просто йде у краму, тобто не тих, хто на акцію протесту вийшов, а тих, хто просто накеровувався нечто купити, і їх так само затримували, і є відеориси, пробачте, відеориси, я впевнена, що вони зараз пойдуть по сетках, вони вийдуть у Facebook, то, що у мене зараз приходить у відеофайлах, воно все буде у моїй суполки Хелен Мінська у Facebook, усе додам, тому що треба бачити, що відбувається у Білорусі насправді. Так що, Анатолій Іванович, тримаємося, все, що можу сказати. Стоп Таракан, свободу Сергію Тихановському. Так, Олександр Дєд, дякую, що ви так само підтримуєте, вельми це потрібно. Тобок робимо. Лена, Тихановский московит, я рад, что его закрыли. Он общественное заблуждение. Я не погоджуюсь з тобою. Ми обміркуємо це пізніше, але я не погоджуюсь з тобою. Я ще раз кажу, немає сенсу, якого зараз дотримується віра сповідання чоловік. Які у його думки. Це все питання потім. Але те, що він робив, те, що він доносив до людей, це давало нам інформацію вельми поширену. Наприклад, я не бачила, що у Білорусі, я видела, що дрена, але що настільки дрена, навіть у мене у голові не укладається. Хоча я у Мінську, у мене є юридична практика, тобто я не просто юрист, я ще по судах хожу, і я бачу, що там відбувається. Я економіст, я працюю стаціонарно, я працюю приватно, сама на собі, і я так само веду, що існують проблеми у предпринимальників, ось такі просто. Але він показує городи, він їздить, він взяв на себе ось гэту зараз працю складану, погляди, за ним постійно стежить. Він розміщав у суполках у нас, які машини за ним їздять. Не треба зараз критики у бок блогерів увогуле ніякої, це все, потім розберемося, хто, чого, чому. Зараз у нас головне, це той таракан, який сидить во владі і просто знищує країну. Я сьогодні написала у Facebook, це геноцид в країні. У нас відбувається геноцид. Він створює умови, при яких люди знаходяться у небезпеці. У нас, я нагадую, буде проходити парад.
Заклікаюць студэнтаў, заклікаюць працаўнікоў з дзяржаўнай службы, бюджэтнікаў. Гэта геноцид. Нельга ў умовах пандэміі сусветна, весь свет аб'явіў пандэмію. А мы парады будзем святкаваць, канцэрт. Дарэчы, гэты зубасты, ой, як яго, Саладуха. Будзе спяваць. Беларусі, калі сумуеце за Саладухай, такім вядомым беларускім спеваком, я ні в одной песні яго не ведаю. Калі ласка, ідзіце. Ідзіце і страчвайце жыццё сваё заради таго, каб паслухаць таго, каго я не ведаю. Я згодна. Олена, я з тобой пэўнасцю згодна. Мы потым паглядзім, хто пад якім кустом хадзіў. Але не зараз. Просто не зараз. Так. Лена, это большая ошибка с вашей стороны. Любым способом снести власть. Я не кажу, что любым засобам трэба гэта рабіць. Не. Мы павінны дабіцца, каб адбыліся выборы, якія па тэрміналогіі гэта выборы, а не тыя фальсіфікацыі і не та зрада, якая адбывалася дагэтуль. Нам трэба праводзіць выборы, якіх не існуе. Нам трэба стварыць умовы, каб былі выборы. Як мы гэта будзем рабіць? Мы павінны зрабіць гэта, я 1000 раз скажу, максімальна мірна. Я нікаго не заклікаю да нейкіх такіх рэчаў, якія б маглі... Ён мірна рабіў сваю працу. Ён не мог супраць ментоў паставіць сябе. Ён не абараняўся аніяк, ён нікуды не збег. Ён нічога не зрабіў такога, што магло пашкодзіць міліцыянтам, якія яго затрымвалі. У выніку сёння, дарэчы, відэа, я ўжо распавядала гэта ў Лексе на стріме, яны нават не паказваюць, хто яны. Яны корку адчынілі, і ўсё, ён кажа, пакажыце мне на камеру, мы хацім бачыць, хто яго затрымвае. Як крыса, трошкі нешта там раскрыў, невядома каму паказаў, і ўсё, на гэтым прыехалі. Ты хто? У якой краме ты купіў сабе вопратку? Пакажы твар свой, пакажы нам, хто ты ёсць. Няхай твоей сям'і будзе сорамна за то, што ты такое робіш. Не, ціхары зараз ім лепш, яны ў масках, яны зараз твары хаваюць, дакументы яны не паказваюць. Добра, што яшчэ вопратка, яна адпавядае нейкім там сімвалам Беларусі ў выглядзе пагонаў. Сорам і жах. Сорам і жах. Калі прыходзіце ў свае сем'і, памятайце, каму вы служыце. У Канстытуцыі прапісана, адзіная ўлада – гэта народ. Специально стравляют то провокации, как блогер. Згодна, Анатолий Иванович, зараз будут нас травить один з одним. Назім, не поддавайся гэтай вось фігне. Мы потым разберемся, хто з чого каштуе. Так, давайте я зараз распавяду вам па навінах астанніх. Кіроўца машыны, на якой быў Ціхановскі, таксама затрыманы. Ён знаходзіцца ў РУС Магілёўскага района, але хутчэй за ўсё яго ўжо адтуль забралі, таму што гэта навіна а 17:47 была дадана. Ён знаходзіцца ў РУС Магілёўскага района ўжо больш за 4 гадзіны. Пра гэта дзяржаўны РУС паведаміў нашым праваабаронцам. Па папярэднай інфармацыі затрыманы блогер Сергій Пятрухін, які ехаў на сустрэчу з Ціхановскім. Некалькі гадзін ён не выходзіць на сувязь. На стрыме блогера Владимира Цыгановича, а я Сергей сказала, ну, прабачце, Владимира Цыгановича, Мозгон прагучала, што Пятрухін быў затрыманы у Пухавіцкім раёне. Інфармацыя удакладняецца. Я блытаю імёны, таму што я іх знаю па ніках, ведаю. Прабачце мяне, калі ласка, магу блытаць. І фаміліі я не запамятаю, таму што я іх па ніках знаю. Тому що я захожу на канал, я ж бачу не фамілію і ім'я, і прозвище, а я бачу жорсткие задержання каля Кольцавої у Мілі, у падтрымку Ціхановскага. Так, а 20 гадзін 45 хвілін, то бок гадзіну таму, сваякам Сергія Ціхановскага паведалі, што яго правезлі ў Гомель. Верагодна, ён знаходзіцца ў ізаляцыі часовага утрымання. Сергей Лазаренко і Андрей Ілюк, кіроўцы, затрыманыя з Ціхановскім, іх аўтамабілі апячаталі, на рукі ніякіх дакументаў не далі, выказвалі прэтэнзіі да вінных нумароў, хоць нават не адкрывалі капот. Іх падтрымалі ў РУС з 13 до 19 гадзіны, не давалі паесці. Ніякіх пратаколаў на іх не складалі. Кіроўцы паведамілі праваабаронцаў, што спачатку іх прэсавалі, пасля таго, як праваабаронцу ў першы раз прыехалі ў РУС, прэсаваць перасталі.
Блогеру Владимиру Цыганковичу у Пугавіцкім РУУС паведамілі, што Сергей Пятрухін знаходзіцца ў брэсцкім УУС, але дзяржаўны у Брэсце адмаўляе, што ён у іх. Дакладнай інфармацыі па месцы знаходжання блогера Владимира Няронскага, гэта канал «Слуцк для жизни», дагэтуль няма. Так, вакол відэаблогераў неспакойная сітуацыя, палітычных людзей затрымліваюць. Так, шчыры дзякуй, шукоўны. Ну, толькі кіраўнікі могуць пісаць паведамленне ў гэтай сходы. Я зразумела цябе. Шчыры дзякуй, сябры, я ведаю, хто што каштуе. Насправдзе, ну, давайте мы зараз не будзем абмяркоўваць вось гэта, таму што гэта не тэма нашага зараз роліку. Я кажу ж пра тое, што мы павінны зараз усімі сіламі і як магчыма больш людзей не сядзім Беларусі на дупе роўны, не чакаем некага там, я не ведаю, мужычонку, які прыйдзе з дубінкай, узмахне і ў Беларусі, і эканоміка аднавіцца, і ўсё рэшта. Іншы можа прыйти з-за зброі, я нагадваю. Вось гэты не будзе сядзець моўчкі. І калі ў нас пачнуцца нейкія, напэўна, дзеі, ну, адбывацца, ён не будзе сядзець на дупе роўна. Гэта я вам 100% кажу. Таму збярыцеся, калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю і абараняйце людзей, якія выйшлі за вас свайго часу. Яны ўсе былі на плошчы, яны ўсе адстойвалі вашыя інтарэсы. Таму адпавядзіце ім тым самым, распаўсюджвайце інфармацыю і гучна кажыце, што мы не згодны, мы супраць такой улады, якая гвалтуе сваіх грамадзян. Неканстытуцыйна, таму што яны маюць права па канстытуцыі выслоўліваць свае думкі, і ў тым ліку публічна. Шэры кот у мяне сёння пыталі, дзе. Ён быў у нядзелю на варце з Паўлам Северынцам і іншымі хлопцамі з Маладога фронту. Сёння ён вёў стрым на Нямізе. Сёння быў о 19 гадзіне, ён быў на Нямізе. На жаль, не паспела на яго стрым, таму што сама была занята. Астанні раз ён быў у метро, яго бачылі. МИД Беларуси лишил аккредитации корреспонденту российского Первого канала, сообщила Панорама. Сегодня историчный день. Державное телебачение Беларуси пошло у атаку на кремлевские телеканалы, которые давным-давно можно было отключить. Ага, так. Чего яны на их образились, вельми цікавая рэч. Потому что российские каналы, Первый канал, приехал у Беларусь. Для чего? Для того, каб зняць могілкі, калі я не памыляюся, напэўна, каб вас зараз не вводзіць у такую недобрую, неправільную інфармацыйны простор, калі я не памыляюся, у Слуцк яны паехалі, але, мабыць, здымалі стопцы. Зараз я пашукаю гэтую навіну і скажу, дзе... Ой, не туды полезла. Дзе яны былі дакладна. Дзе яны... Так, калі раней тэзісы аб нелегітымнасці ўлады, жабрацкіх песнях і за нядобнай правініцы агучвалі пераважна статусныя апазіцыянеры, то ў фармаце адкрытага мікрафона Ціханаўскага цяпер тое ж самае прамаўляюць беларускія рабочыя і пенсіянеры. Так, гэта суполка беларуска-украінская Русь. Калі ласка, далучайцеся, вельмі цудоўны тэлеграм-канал. Расійскі Першы канал заявіў пра рэзкае пагаршэнне сітуацыі ў Беларусі і даў словы жыхараў стаўбцоў. А ў стаўбцах у нас адбываецца жах жахлівы, таму што там, мне здаецца, ужо нават не паспяваюць капаць, таму што там столькі могіл, што ў мяне у самой, у чалавека дастатньо цынічнага, я стаўлюся роўна да такіх падзей, ну, у выніку некаторых маіх жыццёвых падзей. Але нават я афігела, таму што там проста засена ўсё новымі вянкамі, і я так разумею, што яны здымалі, калі даты, там насправдзе гэта красавік, сакавік, красавік, месяц, то бок, ну, вось свежыя магілы, прабачце. Так, якось маскавіта Шырынта не пусцілі ў мінскі рэстаран за прапаганду рускага міру. Це паказнік. Гэта не паказнік, Джекс, на жаль.
Гэта адзіны выпадак свядомых беларусаў, якія проста прытрымліваюцца прабеларускага напрамку. Яны вольна сюды ездзяць, і, дарэчы, я тут выпадкова нарвалася, не глядзела стрым, мабыць, ён выправіўся там у стрыме. Я вельмі раней паважала Шэрвінта малодшага, і я не сцежу за яго жыццём, але у мяне па ленце прайшла навіна, што ён прыехаў у Беларусь з каранцінам. Я просто умыкнула відэа, мяне хапіла на, мабыць, на паўхвіліны, таму што ён сказаў, што ён едзе ў Беларусію, і ўсё, і ў мяне жаданне глядзець яго далей, просто яно адпала. Не існуе краіна Беларусія, існуе краіна Беларусь, канстытуцыйная назва, і калі яе перакладаць, і калі яе не перакладаць, Беларусь. Таму, хто яшчэ не ведае, краіна моя называецца Беларусь, і жывуць у ёй беларусы. Вось пашпарт грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Бачыце? Таму ведаеце, не існуе краіны Беларусі. І вось такія адразу у мяне аўтаматычна ляцяць у бан. Я вас не понимаю. Вы обсуждаете украинских блогеров, которые лояльны к московитам, но при этом в Беларуси с такими же блогерами хотите сотрудничать. Так как я не супрацоўнічаю з імі. Але я іх зараз у дзейнасці, якую яны робляць, падтрымліваю. У нас іншая зараз сітуацыя ў краіне. Яны выходзілі супраць інтэграцыі з Расіяй. Яны могуць любіцца, яны могуць абдымацца. Гэта іх прыватная праблема. Я іх бачыла, калі яны выходзілі на акцыі пратэсту супраць інтэграцыі. Я прыватна з імі вось стаяла вочы ў очы глядзела. Яны не хочуць аб'ядноўвацца. Тое, што яны іх падтрымваюць, няхай падтрымваюць. Гэта іх прыватная гісторыя. Зараз у Беларусі трошкі іншая. Разумееш, Назім, у нас ты параўніваеш ва Ўкраіне уже, мабыць, сотнямі можна блогераў рахаваць. І іх мала, ўсё роўна іх мала. А у нас адзініцы. Давай прабярэм яшчэ тых адзініц за іх меркаванне. Хто? Ты пойдзеш у блогеры? Я адпавела на твоё пытанне, не абражайся. Жыві вечна. Так, поясні, сонечки. Лукаш приміряв лічину хуйла. Вічної влади він хоче, але одну річ він позабув. Білорусі не крепосні росіянці, швидко Луку до землі приготують. Я вельми сподіваюся, що ти права. Я вельми бы гэтага хотела. Да, блин, это тема. Это должна быть тема. Независимость Беларуси на первом месте. Эти блогеры... Послухай, я мяркую, што зараз не час, калі трэба разбірацца з блогерамі. У нас ёсць з кім разбірацца. 9 устаноў сілавых, якія займаюцца такімі, як я. Іх 9. Гэта усялякія паліцыі, не паліцыя, міліцыя ў Беларусі, паліцыі няма. Усялякія МВД, усялякія там ФСБ, я не ведаю, КГБ і іншыя. 9 устаноў. З маёй кішэні. Я не буду разбірацца з Ціхановскім. Я яго падтрымваю зараз, таму што ён паказваў рэальныя твары тых, па-першае, чыі правы парушваюцца, па-другое, ён паказваў твары тых, хто іх парушае. За гэта ён зараз будзе сядзець сотні, напэўна. Мы будзем спрабаваць мірна. Я за мірныя умовы. Рудакі, падглядзі, адкуль грошы ў яго. Там 20 000 у месяц, адкуль грошы. А я з 2 падпісам. І у яго зразумеў. Трошкі не разумею, пра што вы, хлопцы, пабачце. Чекай, тут. Я бачу, Артем, що ти тут. Нешта пісаў, я не пабачыла. Не. Нічого не бачу. Блогера лакнув свої бумажки. Мабуть, так. А вони звикли бігати по всіх посувках країнам і тепліці приходять. У Білорусі трошки складана ситуація, тому що
Ну, па-першае, у нас вельмі прабеларускіх людзей мала. Давайте тут рахаваць, што пра беларускіх яны часткова ўсё ж такі пастцалковыя з большасці. Разумееце, вельмі багата моладзі з Беларусі выехала. Я глядзела статыстыку, на 2005 год нас было больш за 10,5 мільёнаў. Зараз нас 9400. Вось дадайце 700 тысяч. Дадайце 700 тысяч беларусаў, якія выехалі. Яны выехалі не ад добрага жыцця. Што такое для Беларусі 700 тысяч? Гэта велічэзнае, гэта амаль 10%, блізка да 10% выехала з краіны. Гэта велічэзная колькасць людзей. У него на стриме кто-то сказал, на Украине я сделала замечание и все. Так, Василя Сокача, до речі, на канале Сергея Тихановского забанили. Так, я веду. Я размовляла. Я не веду, ці разблочили, потому что я сама останній час не вельмі стежила за им, тому не могу сказать. Так, что у нас по новинах? Останніх новин. Я бачу, что... Бачу, что... Так, Зеленский замовіў, што ва ўкраінскай палітыкі актывіраваўся вірус хітразробленасці. Так, подписчики не уходзяць. Гэта да Сергея Тихановскага. Так, давайте я зараз вернусь яшчэ да статыстыкі. Бэнксі прадставіў сваю новую працу па падтрымку медработнікаў. Намаляваны ім хлопчык выкінуў Бэтмена і Чалавека-паўка, каб пагуляць з новым супергероем, і ў яго ў руках медык. Лялька-медык, звычайна. Так, што па Беларусі? Што па Беларусі? Па Беларусі блізка 20 тысяч захворвань, але статыстыка брэша, што нас трошки больш, у меня гальмуе трошки інтэрнет, што нас памерла беларусаў трошки больш за 100, але, калі браць агульную статыстыку па краінах, дзе, у сярэднім гэта 4-5%, рахаваць там умеем, да, больш за 500 чалавек. Таму, на жаль. В Беларуси ситуация намного страшнее, чем в Украине. Тут большинство на стороне московитов, поэтому любая коалиция, борьба против власти должна быть только с единомышленниками, которые 100%. Привитание, я могу тебе вызвать для YouTube-канала твоего. Проба, можете, я вас вітаю на канале. Я не ведаю, ці вам цікава гэта будзе, потому что у меня такая вельмі, скромная суполка, я б сказала. Калі ёсць жаданне, вы можете со мной связаться альбо ў телеграм-канале, альбо пакінуць свае дадзеныя пад відэа. Я заўсёды адпавядаю на каментары, якія мне пакідаюць, таму я пабачу. Альбо у мяне вельмі адпавядальныя мае мадэратары. Дарэчы, неразумнага кукошніка адразу забанілі, як толькі мне напісаў першы раз. Таму я не ведаю, хто гэта зрабіў, але шчыры дзякуй за тое, што вы вось так аператыўна. Я толькі пабачыла ў ленце, што ён мне нешта там кукарэкнуў, але калі я правалілася на паведамленні, я пабачыла, што яго ўжо проста з маіх мадэратараў ніхто забаніў, таму яму першы раз са мной звязацца не пашчасціла. Гэта добра. Зеленскі ідзе нафіг. Вось гэта меркаванне украінцаў. Я згодна з табой на зіму гэтым пытанні, што ў нас вельмі... зараз у нас не стаіць пытанне расійскае. Увогуле, мы гэтую навалач, мне здаецца, на некаторы час адагналі ад сябе, хоць і крычаць, што беларусы нічога не зрабілі. Мне здаецца, што вось тыя 5000, якія астатні раз выходзілі на плошчу супраць інтэграцыі, зрабілі сваю справу, як бы там ні было. Таму што калі б яны і далей прадоўжвалі гэтае ўсё пытанне, тым больш, што да нас павінен быў прыехаць у той момант Пампео, і планавалася, што мы да Пампео выйдзем усе разам, яго прывітаем. То бок, я так разумею, што там дупа добра палала з гэтага прываду. Але, бачыце, тут Майк Пампео трохі затрымаўся і прыехаў не ў студзені, як абяцаў, а ў лютым. Таму у той час уже просто не было сэнсу, таму што акцыі пратэсту прайшлі, у нас сядзелі нашыя, хто сядзеў, хто не сядзеў. Не, на той момант у лютым, напэўна, ўжо ніхто не сядзеў, уже адсядзелі свае сотні.
То бок мы гатовы былі сустракаць Майка Помпео тут, так, было такое, але не склалася. Цалком падтрымліваю. Щирий дякую. В Україні теж багато понаїхавших, але вони голову підняти бояться. Я вельми сподіваюся. Тут я всіх, хто понаїхав в Україні, вже поїздила по дому, знаю по родині. Дай просто пошту свою, я зароблю, скину, коли сподобається, заміниш. Пошту розповсюджувати немає сенсу. Покиньте мне комментар просто от себе, каб я вас бачила, мы там вырашым, як я планую зрабіць пошту под канал, але пока я не добралась до гэтага. У меня тут падзеі. Дмитрий Рудной, вітаю всіх, перший раз дивлюсь. Перший раз дивитеся, але бачите не в перший раз. Так що вітаю. Ціхановський прадпрымальнік. Так, быў. Але у яго ёсць гэтая жылка, як кажуць, і ён насправді прадпрымальнік такой, не выключна па дакументах, а як чалавек, так, ён ведае, што трэба рабіць. Так, што? Навін пакуль няма. У шэрага кота выйшла відэа з Нямігі ў падтрымку Сергея Ціхановскага. Так што з шэрым котом усё добра, мы яго бачым, ён ёсць, і не хвалюемся, што з Зміцерам нешта адбылося, ён на волі пакуль што. Я спадзяюся, так і далей будзе. Так. Па навінах пакуль усё. Украінскія навіны таксама, гэта гвалт проста нейкія украінцы. Вы ведаеце, што рабіць. Гэта мы тут скручаны па руках і па нагах. А вы вольныя людзі. Так. Тады я зраблю. Мне просто, разумееце, я вас не ведаю, і мне не вельмі зручна да вас звяртацца з такой прапановай, таму што, неяк неспадзівана для мяне. Шчыра дзякую. Я адпавяду вам, я вас знайду, я не смогу покинуть комментар. Давайте я вам напишу свой телеграм-канал, мабуть. До речі, у мене існує телеграм-канал, але я його не використовую чомусь. Зараз я себе знаю. Ён у мене такой. Я им не користаюсь. Але коли повідомлення пройдуть, звичайно, я їх знайду, конечно. Так, а где тут? Описание. Я нагадываю, кто не подписан на телеграм-канал моего кума, группа каналу Пирс Найдерс. Там есть стикеры мои, так само. Бачите, я вам скинула зараз посилання на телеграм-канал. Я там... Что ты? Скидывайся. Это мой телеграм-канал. Я у телеграм есть постоянно, просто не развиваю этот канал покуль, потому что я готую его для інших справ. Я вас побачу, мы с вами там домовимся так само. Зараз подпишутся, мне здається, некоторые люди. Там, я не ведаю, ці існує там нават група, ці можна там писати, я не пам'ятаю. Я просто не займалась гэтым пытаннем, пробачце. Вось. Так, што? Ідзем трошки по Беларусі, спросім у беларусаў, што адбываецца, ці яны ведаюць, што нас адбываецца, і што яны будуць рабіць, як яны будуць абараняць наш інфармацыйны простар. Я сцежу за навінамі паралельна. І мы сходзім сёння на Расію, таму што я бачу, люди вышли, уже есть відео, люди вышли у оборону блогеров Беларуси, что вельми приємно насправді. Так. Росіяцький канал мінус сам собі зробив, добре, але треба їх тоді запросити ще. Яны ж тільки акредитації журналюх, каб яны увогуле заблочили гэты канал, мне зовсім було добре. Давайте одразу. В Олени є канал в Телеграм. Так, Василь Сукачев. Так.
Шляхтич, вітання всім, кого не бачив. Вітаю. О, це теж Шляхтич. Усіслав, вітаннячка щире. Так само у нас ёсць Усіслав зараз у мяне на канале тутэйшы Шляхціч, калі ласка, наш беларускі прыгажун Усіслав, вельмі інфармавана, прыгожы чалавек. Я вам раю подписаться на телеграм-канал тутэйшы Шляхціч, на YouTube канал тутэйшы Шляхціч, тому што я, мабыць, папярэднія відэа не ўсе паглядзела, але я сцежу за ім, тому што ён робіць вельмі якасны беларускі контент. І яшчэ Усіслав займаецца агучкай, сайт kukumba.by, я так разумею, альбо kukumba.by проект называецца. Яны здымаюць анімэ, мне гэта не вельмі цікава, таму я не гляджу, сачкую, Усіслава, прабач, але сябры, каму цікава анімэшкі паглядзець, і яны агучваюць яшчэ ролічкі, я бачыла некаторыя. Таму на канале тутэйшы Шляхціч усіх там вы пабачыце. Мы звычайна даем пасыланне на наши сяброўскія каналы, а у телеграм-канала тутэйшы Шляхціч ёсць спіс усіх, амаль усіх блогераў беларускіх. То бок, калі вам цікава пашукаць контент, можна ў яго падглядзець і, дарэчы, перайсці на каналы, там ёсць пасыланне, як у мяне ў апісанні. Далучаемся да Піра Снайдерса, хто сумуе за Аленай. Алена зараз будзе хадзіць па дружніх чатах, суполках і распавядаць, што адбываецца. Мы агучваем не толькі анімэ, яшчэ серыялы, мульты і фільмы. Сёння выпусцілі агучку фільма. Цудоўна, Усіслав, гэта клёва. Дзякуй табе за вашу працу, таму што я сваю беларускую мову праз вас зраблю апгрэйдам. І ты ведаў мяне да таго, калі я пачала размаўляць беларускай мовай, і ты бачыш, што я размаўляю зараз абсолютно вольна, у мяне няма ніякіх праблем. Так, мяне яшчэ трэба выправляць, вядома, але я хацела б яшчэ зараз сваім сябрам такой спойлер распавесці, што я буду займацца беларускай літаратурай, яе буду зачытваць, мы яе будзем абмяркоўваць. Таму мне здаецца, тут з гэтага боку не для таго, каб пашырыць аўдыторыю, а для таго, каб распавесці, што беларуская літаратура, яна вельмі прыгожая. І, дарэчы, я паралельна з гэтым буду сама з ёй знаёміцца і усю эту прыгажосць агучваць. Таму такі маленечкі спойлер, што я буду займацца вось гэтай справай. Так, я вас пакуль не пакідаю, але я бачу, што мне трошки падгальмоўвае. Зараз мы вымкнем телеграм, і калі гэта дапаможа, мы пойдзем у рулетку. У рулетку пойдзем за чатам на моніторы, а калі будзе падгальмоўваць, на мяне будзе сварыцца кум, што я не роблю апгрэйд кампутара. Гэта такое. І зараз я пагляджу яшчэ Donut.ua, ці ёсць у нас там з вами праблемы, існуюць, не існуюць, таму што я астатні раз заходзіла, ён працаваў, але не вельмі добра. Так, пабачце, я зараз просто хацела бы выйсці за телеграм, таму што ён таксама падгальмоўвае. Так, трансляцыя дрэнна ідзе, але, спадзяюся, усё будзе добра. Што мне можа забараняць? Напэўна, чат все ж таки прыйдзецца прыбраць, таму што я бачу, што падгальмоўвае ў мяне стрым. Нічога. Будзем спадзявацца, што гэта з-за таго, што я прыбірала телеграм-суполку. Зараз пагляджу, ці былі данаты сёння, таму што калі яны не агучваюцца, трэба нешта. Ой, він агучыў. У Усіслава божественны просто голас. Просто яго слухаеш як мелодыя, разумееце? Таму тое, што яны займаюцца агучкай, гэта вось такі 100 ад мяне лайкаў, таму што Алекс Шорт, вітанечка шчырый. Смотри, радуюсь, не всегда очень переживаю за будущее. Знаю, где ты находишься. Не треба за меня хвилеваться. Со мной все будет добре, я вам обещаю.
Усё, што залежыць ад мяне, ўсё будзе добра. Так, зараз, сябры, хвіліначку, я хацела бы звярнуцца да... Да, у мяне нешта гальмуе. Шчыра дзякую, Святаслав, ад вас пачуць вось такую адзнаку для мяне вельмі важліва, таму што я арыентуюсь на сяброў, якія мне кажуць: «О, слухай, ты так добра размаўляеш беларускай мовай». Так, не, сёння донату не было. Мне заданаціў Володомурко. Я не ведаю, як правільна, прабачце, я не ведаю, як правільна. Вось нік. Прыйшлі 50 гривень. Ну, вось астатняе папаўненне было. І я ўжо перарахавала іх пану Васілю. То бок я зараз грошай не трымаю. Вы бачыце, якая ў нас сітуацыя, таму ўсе донаты, якія я збіраю, я адразу накіроўваю пану Васілю. Таму, ну, мне вельмі важліва, каб гэтыя грошы, яны, ну, не завіслі ў мяне на рахунках. Зараз я вам пакажу, сябры. Ось, 4 траўня я накіроўвала грошы пану Васілю. Можаце пабачыць. То бок мы сабралі ў гэтым месяцы. Я аватар мультом называю. Нічога сабе, аватар агучваў. Алекс, можете пока не переживать, если у Лены будет много подписчиков, хотя бы несколько тысяч, тогда можете переживать. Ну, какие ты добрый. Ничего себе. Лена, не вельми кукурю. Манга, то японские мульты и притчи. Япония, не Китай. Я аватар мультом называю. Ну все, я зразумела. Лена, аватар, Наруто, манга, истории у видимости. Tutejszy szlachcic, до речі, Всеслав, Хелен наша, співвітчизниця родом з Тернопіля. Ну, усі ведаюць, што я беларуска-украінскага паходжання, я гэтага ніколі не скрывала. Гэта добра. Не, насправді, мне гэта, ну, вельмі прыемна, таму што мяне, ведаеце, у мяне столькі сяброў і там, і там. Так, сябры, я бачу, што падгальмоўвае ў мяне інтэрнэт. Мабыць, і маёр дапамагае, я не ведаю. Але гэта будзе смешна, калі ў багатапавярховым будынку нешта зробіць з інтэрнэтам выключна з-за мяне. Гэта будзе проста, ведаеце, такое, мяне вызналі сваёй. Так, ну што, трошкі падгальмоўвае, ну, ладно, справімся з гэтым. Зараз я трошкі свету прыбяру, таму што нейкая супер яркая атрымлююся. Так, ну што, працуе штора? Штора працуе. Як працуе донат, не ведаю, я нагадваю, мы збіраем нашым сем'ям. Мы, до речі, недавно был день народження. Ну, слухайте, что с памятью? Не могу. На фамилию зовсім нема памяти. У Кізіла. Боже, у СМІ. Яны святкавалі день народзінаў, я бачила у Facebook. Так само, ну, поставила не вподобайку, конечно, а слезы, тому что ён загинуў. Мы дапамагаем гэтай сям'е. Вось, і пані Анна, і пані Оксана, яны для нас уже сталі роднымі, і таксама Саша Беспалы, і Святослав Щербіна, і яшчэ наші медики. До речі, Пір, коли будемо не дивитись, напевно, будемо допомагати твоїм хлопцям, тому, ну, ми з тобою на зв'язку будемо сьогодні або завтра в Discord, тому я тобі все розповім. Так, ну, сябри, трошки підгальмовуємо, пробачте, коли ласка, але ну, треба ж іти працювати. Пойдем спитаємо, ці ведають наші люди, що відбулося. Ой-ой-ой. Нечто зовсім у мене тормози пішли. Ну нічого, спробуємо і так працювати. А що робити? Усяслав, вось вам факт на сёння. Па правілах геральдыкі гісцях павінны паўторваць каляри герба.
паўтараць, прабачце, калеры герба, таму наш сцяг і сцяг Украіны адпавядаюць правілам геральдыкі, а вось расійскі не адпавядае. А што вы хацеце ад ласаўскага сцяга? Канешне. Дарэчы, я не так даўно чытала пра гэтую каларадскую ленту, якую яны зараз чапляюць на дупу, на галаву, на вушы, паўсюль. Там таксама там такая цікавая гісторыя. Яна з падачы Салавёва-Кісялёва з'явілася ў 2005 годзе, а яны крычаць, што дзеды пад ёй ваявалі. Ну гэта такі сорам проста, працягнулі гісторыю за вуха проста. Нічога, ніяк яна не... Увогуле яе не існавала ў часы сусветнай вайны. Проста. А яны трындзяць, як заўсёды, што існавала. Ой, дзе ўжо брахуны не магу. Я ж кажу, брахаць, красці і забіваць толькі могуць. Нічога, на больше мозгу не хапае. Так, ладно, ідзем у рулетку. Я б хацела сёння сярод расіянцаў сустрэць прадстаўнікоў незаконных фарміравань. Чаму? Таму што у мяне да іх ёсць некаторыя канстытуцыйныя пытанні. Мы ідзем на Беларусь. Напэўна, адразу на Беларусь. І нешта мне так гальмуе інтэрнэт, не ведаю, што такое. Так, што працуе. Зараз зноў будуць крычаць. Чаму беларускай размаўляеш? Ой-ой, як у мяне гальмаваць пачаў інтэрнэт. Так, ну давайте мы з вами зробім одну добрую рэч. Гэта займе менш за паўхвілінкі. Я ж пра гэта, Артём, і кажу, але гвардзейская лента гэта іншая, гэта ж не сучасная вось гэтая каларадская лента. І увогуле гвардзейская лента, яны злямзілі яе з часоў яшчэ царскай Расіі, таму там столькі спрэчак наконт гэтай, мне, бачу, не трошкі дапамагло тое, што я перазавантажыла запіс, але ну ладно. Спрабуем, сябры. Не ўпэўнена, што будзе працаваць, тому што нешта ў мяне лажыцца інтэрнэт таксама. У Ціхановскага зовсім інтэрнэт, не у Ціхановскага, а у Владзіміра Цыганковіча. Мозгон, крыці кажуць. Вова мозгон. Ой-ой, зовсім тормозы. Ну. Ну, і што гэта такое? Вельмі сильно тормозіць. Ничто не хочет. Не хочет по Беларуси ходить. Давайте спробуем у іншую краіну зайти. Я бачу, што гальмуе інтэрнэт вельмі. Ну, я просто бачу вось гэта выключна, больш нічога. Ну, як вы разумелі, у мяне нават яна не ідзе. То бок, бачыце? Вось я прыпыняю яе. Ідзем. Яна вісне. Што гэта такое? Ну, давайте я зараз сябе трошки перазавантажу. Спрабуем.
Слухайте, єлі-єлі. Зовсім. Артем, в мене на виході 7400. Що це може бути? Так, ну давайте я ще раз спробую. Эц. Невеличка аварія, пробачте. Так, ну что, у меня тут алярм. Алярм. Ну, нечто пошло. Ну, что такое? Все працевала и что? Майор, де попрацювати? Я иду в Украину, не до Беларуси. До Беларуси ночи схожу. А скільки на вхід-вихід? Ну, я бачу, що він дає 7100. А, ну, это ж, ну, це до імені ОБС-ка. А сам інтернет я не бачу. Слухай, а калі мой дзіцёнак нешта сабе скачвае, гэта ж можа ўплываць, правильно? Мы ж адзіную сеть на ўсіх выкарыстоўваем, правильно? Мабыць, там у яго зараз ноутбук свой. Мабыць, ён мне гадасць робіць. Джекс. Гэта мы яшчэ з вами касмічную тэму не падымалі. Вось я з Анатоліем Івановичем размаўляла, слухайце, ну просто мы з ім до 3 часоў ночі сидзелі, абмяркоўвалі квазары, магнітары, блазары. Ён мне пра свет распавядаў вельмі багата. Ён разумны, мне прыемна з ім размаўляць. Ну што, мне нічога не працуе, слухайце. Паглядзіце, якая зрада, ну. Ой. Сёння распавядала Кастусь, мышыбраця, гэта просто ультра клёвы канал. Хто не падпісаны, ну вельмі проста набраць мышыбраця Кастусь. Слухайце, гэта ну просто гонар і павага Беларусі. Я яго гляджу раней так, ну выпадкова глядзела, а зараз ну просто, ну можна сказаць на пастаяннай аснове. Мне цікава яго меркаванне, ён лагічна паслядоўны. Гэта, калі параўняць, гэта такой беларускі Андрэй Луганскі. Яны паміж сабой вельмі падабаныя. Разумныя, прыгожыя і, ну, ўсё лепшае ад мяне да іх. Прабачце мне хвіліначку, я спытаю, мабыць, мой дзіцёнак нешта сабе там завантажвае, і я просто... Ты нічога сабе не скачваеш, не?
Тому що мені так гальмує інтернет, то просто капець. Нічого? Тос? А, у його так само гальмує інтернет, тому що я до модема прийшов з телефоном. Ну, спробуємо. Ну, что такое? Сябры, я не могу зайти в рулетку. У меня так гальмує інтернет, що просто жах. Бачите, що відбувається? А, ну так иди. Я ж не забороняю. То капец. Ну просто не иди. Напевно, сьогодні рулетки не буде. Я не можу зайти. А мабуть, ну, ні. Я бачу, що у мене вихід добрий на это. Олександр Ромов, привітання з Менську, щиро вітаю. Мені що мене гальмує зовсім древний інтернет. Ну, що ти будеш працювати? Давайте на Рашку, мабуть, він буде реагувати, не веду. Україна і Білорусь не працюють. Нема не забув. Хто це мог бути? Я ж кажу прихильник мой, а ви мені не вірили. Але я мені набрид, так я його відправила у Освоясі. Ну, я, напевно, не буду вже знову стрим істи, тому що ми і так уже 1,5 години у ефірі. Я розповіла основні новини. Рулетка – це забава худший. І, до речі, я б хотіла сьогодні пошукати ГТЛ ДРНР. І я ще маль півгодини у Піра була у стрімі. Тому на сьогодні я виконала план. Перезапустись. Ну, добре, давайте я зараз... Гэта будзе новый стрим. Хутчэй за ўсё. Зараз я... Ну, дайте мне пару хвилинок. Ён не тягне нічога. Я ж його вимкнула. Не-не, ён не буде. Не-не. Все, зайка, я пішла. Ну, зараз спробуем, погляжу. Не, все равно гальмує. Я не веду чому. Тільки що рулетку запускала, і вона працює. Дан. Що таке? Зараз спробуємо. Але дрена вельми дрена працює. Ну, у тебя провод как? Ну, я на проводі, да, але... Ну, есть еще один слот по проводу. У тебя тут еще один слот есть по проводу? Нет, слота не можешь. А жаль. Еще бы один подрубить, так в 2 раза больше. Что, не совсем туго. И ты. Серая меня. Ну, а когда ты вообще закончишь? Да скоро я буквально еще. Мне это не нравится, не особо. Ну, осторожно. Жирный, толстый.
Саня, закрывай дверь быстрее. Нет. Угу. Саня! Напевно, обновилась. Ну что, Что сама? Кровать с головой. тише, Смотри, что у меня на голове. тише, Смотри. тише. Посмотри. Что у меня на голове? Ты иголку украла, да, Иля? Чш, Смотри. чш. Сябрую все одно нечто підгальмовую, ну зараз спробую. Зовсім дрена працює. Зовсім. Сябрую зовсім дрена працює. Хоча вже і перекинули інтернет, все равно. Ні, ну просто я постійно бачу ось це. Я навіть людей не бачу. Тобто я навіть, ну, я не можу перегорнути. Ідем до одичалих. Ну я ж спробую, ви ж бачите, мені нічого не отримується. Я б з задоволенням до одичалих. Так, я згодна, Ленка. Я не буду вас тримати, давайте, мабуть, приложу музику некую, послухаємо. Я сьогодні розповіла вам основні новини, зараз гляділа у Телеграм паралельно, покуль перевантаживався інтернет. Нічого нового, чекаємо Тихановського, що він нам розповість. Ставимося до білоруських блогерів з повагою, тому що, ну, що маємо, то і маємо. Щиро дякую за те, що вони роблять. Я не супроть, я за, і я буду їх підтримувати. І зараз знову у нас буде флешмоб «Напиши письмо блогеру», як ми це робили зимою, там усе брикли, ласка, підтримуйте нас. Це вельми зараз для білорусів потрібно, тому що, ну, нас і так вельми мало. А бачите, наші роди ще прибирають і роблять так, щоб в нас було ще менше. Тому, на жаль. Не пойдемо сьогодні у рулетку, мені здається, що ніякі не вельми добрі речі відбуватися почали, тому що я бачу, що у мене гальмує інтернет. Я вельми буду сподіватися, що це проблеми у моєго провайдера, а не у інших людей, у яких, ну, є жадання, мабуть, трошки допомогти нам жити. Ну, хоча, ну, це провайдер, я впевнена, буває таке, тому, ну, мабуть, нема сенсу з такою гальмовкою і відео включать з музикою, тому що будуть тормоза 100%. Ось, тому давайте я трошки з вами поживу. І рок-мюзик, бачу, давайте я з вами поживу і потім відпочивати. Коли є питання, коли ласка, задавайте. Коли є питання до білоруської опозиції, задавайте. Я з задоволенням з вами їх обміркую, тому що... Брутто. Ну, я зараз спробую включити, але, ну, я не впевнена, що, ну, ви ж бачите, як воно працює. Я просто по ОБС гляжу, що, ну, зовсім не як складано все.
Алексеевич. Бачу наші схожі проблеми, то маленькі букви на екрані. Донатом мне маленькие буквы на экран можете. До речі, я гэтаму кукошному неразумному сказала, каб ён мне донатом на экран падзяку зрабіў, а бачыце, ён зліўся. Неразумны. Підтримуємо канал Сонечки. Джек Ставлер. У Новополоцьку вельми моцна школа кікбоксингу, шмат чемпіонів. Ага, я зрозуміла. Так. Бачу тебе, справи так собі, якщо цікаво для скальпів на сезон. Ага, Хеленмінська пішли до одичалих. Так, сусідів теж така швидкість, а я не знаю. Хелен внутрішній час. Добрий вечір, чату. Німеччина, вітанечко. Мені і однієї пані Хелен достатньо. Щиро дякую. Кузьма і Білик мовчати. Ну, давайте спробуємо. Я просто не впевнена. А Білик, вона не зрадниця? Я одного часу її слухала. Так. Так, я беларус. Мне здаецца, што зараз Сергея будуць яму павесіць тыя сотні, якія ён уже адбыў, і прычэпяцца да яго стрымоў і яшчэ яму навешаюць. Бывай, малы. Ой, прывітанне, Орша. Зараз хвилиночку. Я вітаю Оршу. Напишіться, калі ласка, калі будете, мабуть, в наступних стримах, альбо зараз, як там наш Вітебск. Просто, ну, у двох словах, тому що я ведаю, що там вельми у нас все дрена-дрена. Гэта я зараз звярталась до Майкла Лагерфера. Калі я правильно прочитала. Лагерфер. Так, напевно, правильно. Так, кого слухаем? Арсен Мирзаян? Гэта хто? Джекс, напиши мне, калі ласка, гэта хто? Ці можна яго слухаць? Альбо гэта трэба чытаць? Я не ведаю, хто такой Арсен Мирзаян. По-доброму. Джекс, напиши, калі ласка, што гэта. Калі гэта песня, я яго пошукаю. Ні, Леночка, вона не проситься, це діти її там, вони забирають в неї смаколики. І... Це звичайна історія, де вона на їх ображається за те, що вони у її... Білик, мабуть, тупа, я зрозуміла. Окей. Ой, діти мої ображають собаку, я на їх сваруся, але я не забираю у її завсюди ніякі смаколики. Тролять її ходять. Арсен Мирзаян, це український співак, я не знала. Зараз подивимось. Сябри, вельми гальмує, я не упевнена, що буде добра трансляція, тому пробачте мені, я... Це Дімон. Добре. Добре, слухайте, як я зайшла, добре. Дімон Аджигаю. Нагадую, канал «Друг мами Владимира». Хто не ведає. Так я не бачу. Треба з білок шукати. Окей, зараз пошукаємо. Пише.
А я не можу знайти. Як він там пишеться? Ну, білик так. Бувай малий. Ну, зараз пошукаю. Давайте так, я не веду, на яку у мене клаві. Я не бачу. А, бачу. Зараз я буду трошки підгрузитися. Не атрымалось у нас у рулетку сходить, ну ладно. Гэта такое. Ай, зараз зовсім дрэнна. Ну, такое бывает. Трансляції дзе не вельмі добра, тому прабачце мне ўжо такое. Я не спецыяльна, вы ж ведаеце. Мне ўжо кум будзе казаць, што у тебя з трансляцыяй? Будзе сварыцца на мяне, напэўна. Што мы заўсёды кажам? Любіть Україну, славіть Україну, живіть в Україні, в рідній маті, а білорусам живе Білорусь, живе вічно. Я вас вельмі люблю, дякую щиро, що були сьогодні со мною. Я заўсёды ставлюсь до вас, як до вельмі мне шчырых людзей, і я спадзяюся, што мы ў наступны раз сустрэнемся і наша суполка пашырыцца. Таму сцежым за навінамі, як толькі нешта будзе ў кагосьці палаць, я у эфіры, я з вами буду распавядаць пра навіны, якія адбываюцца ў Беларусі ў астатні час. Любіце свае мовы, шануйце свае мовы і рабіце ўсё для таго, каб гэтую любоў і гэтае каханне перадаць усім іншым. Все, я вас люблю. Україна, Беларусь. До побачення, до сустрэчы. Слухаем цудоўную музыку. Ще не сталося, я вже ненавиджу неможливість секунди розлучення, проводжаючим, як завжди, байдуже їхні розклади, їхні сполучення. У цю мить не хвилюють обмеження, ні кар'єра, ні ціни на нафту. Є останні секунди розлучення в неможливості серця втримати правду. Не питай мене ніколи, хто я. Коли мене не стане, відповідь прийде сама. Язик, повір мені, шалена зброя. Вбиває все, лишає лиш слова. Бувай малий, тримай фасон, не плач, зальєш перон. Бувай малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих вій. Бувай малий, полю пустий, не плач, бо важко йти. Бувай малий, назавжди мій, і я назавжди твій. А тепер помнож цю історію, прості цифри, урок математики. На купе, на вагони, на колії, на вокзали, авто, човни, літаки. І плюс ті, що колись повірили свому серцю і алим парусам. Знаєш, заздрить кому сама любов з позначкою діти і каруса. Бувай малий, тримай фасон, не плач, зальєш перон. Бувай малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих вій. Бувай малий, полю пустий, не плач, бо важко йти. Бувай малий, назавжди мій, і я назавжди твій.
я себе ще молодий, вже мною можна забивати цвяхи. Я не помітив навіть сам, як став черствий. Невдовзі рознесуть у небо птахи. Я іноді так хочу справжню зиму, хоч на день. Хочу бути снігом день, і я розтану. На жаль, ніколи не дізнатися, хто я, бо відповідь прийде, коли мене не стане. Бувай, малий, тримай фасон, не плач, зальєш перон. Бувай, малий, назавжди мій, доросла справжність, мокрий твій. Бувай, малий, малюку стий, не плач, бо важко йти. Бувай, малий, назавжди мій, і я назавжди